Міфічныя русалкі – гэта прыгожыя дзяўчыны, якія жывуць у рэчках ці азёрах, у прыгожых празрыстых палацах і падначальваюцца агіднаму вадзяніку. Але могуць жыць і ў лесе, у хатах чараўніц, ператвораных у кошак, птушак ці іншых істот. У народных уяўленнях русалкі – гэта душы маладых незамужніх дзяўчат-тапельніц, якія скончылі жыццё самагубствам, або дзяцей, утопленых, задушаных ці народжаных мёртвымі. З выгляду гэта маладыя прыгожыя дзяўчаты з вялікімі блакітнымі ці зялёнымі вачыма, пышнымі грудзямі, распушчанымі валасамі белага або зялёнага колеру, голыя ці апранутыя ў празрыстыя сукенкі. Лічыцца, што мовай русалак з'яўляецца шорах жыта ад ветру. Сустрэцца з імі можна ўвечары на ўзлеску, у жыце, лузе ці ў прырэчных або прыазёрных месцах у пару, калі пачынае выспяваць збажына, садавіна і агародніна. Яны любяць гушкацца на бярозавых галінах, рассыпацца між кустоў, спяваць, скакаць, збіраць кветкі і плесці вянкі. Завабліваючы людзей усіх узростаў, а найперш маладых хлопцаў, русалка можа заказытаць ахвяру аж да смерці. Але пакаханага тапельца яна песціць і ахоўвае. Старога ж і непрыгожага выпіхвае на бераг. Кажуць, што з вады русалкі выходзяць на кароткі час, пакуль высахнуць валасы. Толькі на русальным тыдні пасля Велікадня гэта абмежаванне здымаецца, і яны могуць хадзіць усюды, нават прыходзіць у сяло. У канцы русальнага тыдня наладжваюць спецыяльны абрад, калі русалак праводзяць з двору да бору. І з гэтага часу яны больш не турбуюць людзей. Боялись русалки малые, вообще боялись. Вообще нас колись пужали, нас русалки, и мы ее боялись. Она была страшна, казалось. Как зловит, можно зашлакотать до смерти русалка тая. Поэтому мы ее боялись, понимаете? Русалочку да бору, русалочку да бору. А сама молода, пойду к морю, пойду к Я такой буду. Набирайте огонь, а нам дайте. Давай доброе здоровье, все доброты. Идем, русал. Побегай, русал. Ой, котится босс, беленький коточек, а у нашего соседа хороший сынок.
просить не вогнеться. Як побачить ён дівок, так і розшибе. Бежим жито. Як жито, так от боимся. Ну, выйдя русалка и даст смоловую цицку. Уже пришли одно жито, другое. Положили ветья на качаны на это. И уключаем скорость и быстрее. Уже убегли в село. Уже все, не боимся. Ничего уже не боимся, все уже. Ну и все, уже як русалку прогнали, так уже и не боялись. А її прогнали, де її нападили. Ну, пойдя. У темный лес. Да ее там и волки есть, понимаете? Да. Проведу русалочку до бару, а потом ее у лес, а ее там волки есть. Да.